я Пепа. Гэта мой маленькі братик Джордж. Гэта моя мама свиня. А гэта тата свин. Свинка Пепа. Музычныя інструменты. Мама свиня і тата свін прыбіраліся ў доме. Мы з мамай свінёй знайшлі гэтую старую скрынку на гарышчы. Ці можаце здагадацца, што ў ёй? Не. Тут поўна музычных інструментаў. Яны крыху старыя і запыленыя. Вось скрыпка, на якой я грала, калі была маленькай. Мама, можаш сыграць на скрыпцы? Я вельмі даўно не грала. Калі ласка, мама, сыграй. Спадзяюся, я не развучылася. Браво! Мама, можна мне паіграць на скрыпцы? Трымай вось так. Так, мама. Вось жа, здаецца, яна не павінна так гучаць. Джордж хоча паспрабаваць. Трымай вось так, Джордж. Гэта таксама гучыць не вельмі добра. Граць на скрыпцы вельмі складана. Пепа, паспрабуй сыграць на гэтым бляшаным барабане. Дзякуй, тата. Гучыць лепей. Пепе падабаецца граць на барабане. Малайчына! Так, вельмі добра гучыць. Гэта стары акардэон таты свіна. Я граў на ім для мамы свіні, калі мы ўпершыню сустрэліся. О, тата свін, ты памятаеш гэтую мелодыю? Джордж таксама хоча пайграць на акардэоне. Ты ўпэўнены, Джордж, гэта даволі складана. Джордж, граць на акардэоне амаль так жа складана, як на маім барабане. Добра, Джордж. Джордж яшчэ надта маленькі, каб граць на акардэоне. Тата, якія яшчэ інструменты ёсць у скрынцы? Толькі гэты рог. Ці можна мне паспрабаваць? Трэба дзьмуць вельмі моцна. Гучыць не вельмі добра. Гэта немагчыма. Здаецца, у мяне некалі атрымлівалася. Гучыць зусім дрэнна. Проста трэба быць такім вялікім і моцным, як я. Гучыць таксама дрэнна. Пепа мае рацыю. На ім немагчыма граць. Нічога, тата свін. Працягвай граць на акардэоне. Ты так прыгожа граеш. Так, я даволі добра граю, хоць і кажу гэта сам. А я буду граць на скрыпцы. А я буду граць на барабане. Мама свіня грае на скрыпцы. Тата свін грае на акардэоне. Пепа грае на барабане. Але на чым будзе граць Джордж? Джордж дзьме ў рог. Мама не змагла зайграць на розе, і тата не змог, і нават я не змагла. А ў Джорджа атрымалася.